А свод заклікае жыхароў быць асабліва асцярожнымі, устрымлівацца ад выхаду на вадаёмы і уважліва сачыць за змяненнямі умоў надвор'я. Нават калі здаецца, што лёд моцны, гэта можа быць падманліва, асабліва на вадаёмах з цячэннем. Днепр, Припять, появляются большие промоины, лед становится хрупким. Что касается водоемов закрытых без течения, он будет также постепенно становиться хрупким, и в связи также с повышением уровня воды, вода будет выходить на лед. Все эти факторы, конечно, являются опасными. Это в первую очередь касается любителей зимней рыбалки. И, конечно, надо быть очень аккуратным. Лед, когда есть солнце, он разрушается очень быстро. С утра вы можете зайти на лед, он будет еще достаточно крепкий, но в течение дня он разрушается очень быстро. На выходных у рэгіёне чакаецца прыкметнае пацяпленне. Па інфармацыі абласнога гідраметцэнтра, у бліжэйшыя суткі прагназуецца пераменная воблачнасць, пераважна без ападкаў. Уначы і раніцай месцамі магчымы слабы туман і галалёд. На дарогах галалёдзіца. Тэмпература паветра ўначы складзе ад -4 да +1. Удзень будзе да 8 цяпла. У нядзелю паветра прагрэецца да +10. У панядзелак, 2 сакавіка, воблачнасць узмоцніцца. Пройдуць кароткачасовыя дажджы і мокры снег. Захаваецца галалёдзіца. Тэмпература ўначы складзе ад -3 да +2 градусаў. Удзень да 6 цяпла. Вецер заходні, месцамі парывамі да 14 метраў за секунду.